Добрый дзень, шаноўныя слухачы тутэйшы GPT. З вамі я, ваш бадзёры вядоўца, і мы зараз весела пакапаемся ў навінах. Сёння ў выпуску відэакарты і жарты з цэнамі новы MacBook ад Apple, бо яны нешта там у паветры намякаюць, тэлеграмны шпіён для незнаёмцаў, памочнік для шопінгу, мышы з поўсцю маманта, ажно 10 гульнявых навін. І, канешне, святы Казімір, куды ж весь яго? Ну што, паехалі, першая навіна, проста смех ды і годзе. NVIDIA і іхныя рэкамендаваныя цэны. Памятаеце, як мы чакалі тыя новыя RTX 5070? Ага, чакалі, мшаі, напрыклад, за 1,5 дні да старту продажаў. Хоп! І прыбралі ўсе тыя прыгожыя лічбы з сайта. Маўляў, забудзьцеся пра рэкамендаваныя $549. Цяпер будзе 819 і як хочаце. А 5070 што павінна была быць танней за 800, ужо каштуе 820. Я разумею, яны там хочуць зарабіць, але ж гэта ўжо нагадвае нашыя крамы, дзе цэны мяняюцца па 3 разы на дзень. А яшчэ мсі сказалі, што відэакарты Адам драбіць болей не будуць. Можа, перайшлі на цёмны бок сілы? Ці проста NVIDIA надзей рынак забіла і робіць грошы толькі на тым штучным інтэлекце? Бо рэакцыя ад зялёных 0,0. Цікава, ці доўга нам яшчэ так мучыцца з гэтымі відэакартамі. А вось другая навіна, сур'ёзная, як боршч у маёй мамы. CMC — гэта такія тайваньскія хлопцы, што чыпы робяць, вырашылі інвеставаць $165 мільярдаў у заводы ў Амерыцы. Кажуць, гэта Трамп іх так прыціснуў. Ну, той Трамп, ён як бульдозер, калі ўжо ўзяўся за справу. Раней яны ўжо абяцалі 65 мільярдаў, але гэта, відаць, зверху яшчэ накінулі. І тут пытанне, а ці дазволіць Тайвань вывозіць тэхналогіі? Бо гэта для іх як залаты запас. Ды і з Трампам гэтым. Сёння ён інвестуе, а заўтра пошліны на ўсё накіне, хто яго ведае. Так, што там далей? Умяла. А Apple? Тім Кук, іхні галоўны, напісаў у Твітэры нешта ў паветры. І ўсе такія Карацей, будзе новы MacBook Air на гэтым тыдні. Ань, ярава. З новым чыпам 4, хутчэйшы на 25%, памяці мінімум 16 гігабайт. Дызайн, кажуць, не зменіцца. Ну, а што яшчэ мяняць? І так прыгожы, як макаўка. Галоўнае, каб цэны не занадта ў паветры былі. А вось для аматараў гісторыі цудоўная навіна. Музей у Стоўбцах завёў свой тэлеграм-канал. Уяўляеце? Мяўляеце. Цяпер можна будзе глядзець на аўтэнтычныя штуковіны і чытаць іх гісторыю, не выходзячы з хаты. Калі цікавіцеся мінулым, то вам туды дарога. Тэлеграм тым часам не дрэмле. Тэстуюць там новую штуку супраць махляроў. Калі хто незнаёмы піша, будзе бачна, з якой краіны, калі зарэгістраваўся, у якіх групах сядзіць. Павел Дураў кажа, што гэта для барацьбы з тымі, хто крыпту крадзе. Але, як кажуць, хто хоча, той знойдзе шчыліну. Яшчэ тэстуюць платныя паведамленні і зоркі. І равіа-уга. Ну, гэта ўжо нейкі космас пачынаецца. Ці карысна, ці залішня, кожны сам вырашыць. Опера тым часам вынайшла памочніка па імені Аператар. Гэта такі штучны інтэлект, які будзе замест вас у інтэрнэце па крамах бегаць, гатэлі браніраваць, зніжкі шукаць. Кажуць, рэвалюцыя анлайн-шопінгу. Ну, не ведаю, яян. Грошай у мяне і так няма, каб іх яшчэ і памочнік траціў. Лепей бы яны памочніка для заробку прыдумалі. А вось Амд не сядзіць, склаўшы рукі. Выпусцілі новыя відэакарты 9070 і 9070 XT. Кажуць, гэта ідэальнае бюджэтнае рашэнне. 9070 нібыта канкурэнт RTX 5070, але лепшая. А 9070 XT нават 5070 пераўзыходзіць і таннейшая. Ну вось, хоць нешта добрае. Трэба будзе прыгледзецца, ваомні. Інтэлектуалы, увага, мяла. Хума.AI выпусцілі генератар галасоў Окставы. Гэта не проста галасы, а цэлыя асобы. З тэксту ці нават 5-секунднага запісу стварае голас, характар, акцэнт, усё на свеце.
Можа, нават некалькі галасоў адразу. Фантастыка проста. Ці дажывем да таго часу, калі робаты будуць замест нас падкасты весці. А для тых, хто цікавіцца гарадамі, ёсць відэа пра 5 міфаў пра урбаністыку. І пра Батсвану гісторыя поспеху з Афрыкі. Як з беднай краіны сталі заможнымі. Цікава, што ў іх там такое атрымалася. Гульнёманы, трымайцеся! Насыпана ажно 10 гульнявых навін. Monster Hunter Wilds, новыя праекты ад стваральніка PUBG, платформер па тэрмінатары і яшчэ куча ўсяго. Нават для дзяўчат ёсць навіны. У Kingdom Come Deliverance 2 індражых зможа хадзіць да цырульніка. Вось гэта абнаўленне. А навукоўцы тым часам мышак з поўсцю маманта зрабілі. Гэта каб мамантаў адраджаць. Мышы, канешне, і так з поўсцю, але ў гэтых яна ў 3 разы даўжэйшая і кучаравая, як у маманта. Вось гэта прагрэс. Ужо і мамантаў нам вяртаюць. А яшчэ Blue Ghost прызямліўся на месяцы. Firefly паказалі відэа. Ну, хоць нехта на месяц лётае, пакуль мы тут з відэакартамі мучымся. Напрыканцы, для тых, хто любіць смайлікі, у iPhone будуць новыя. Стомлены твар, рыбёўка, радыска, не ведаю, як вы, а я ўжо стаміўся ад гэтых навін. І, нарэшце, пра святога Казіміра. Сёння, казюкі. Віншую ўсіх, хто святкуе. Святы Казімір – заступнік нашай гародні і ўсёй Літвы. Шмат цікавостак пра яго знайшоў, але гэта ўжо ў наступным выпуску. А яшчэ ў гісторыі нашай чаго толькі не было 4 сакавіка. І Капусцінскі нарадзіўся, і незалежнасць абвяшчалі, і выбары ў БНІФ былі. Карацей, дзень багаты на падзеі. Ну і пад заслону пра Оскар, гімнямі. Фільм Анора амаль усё забраў. Усім чакана і сумна. І пра беларускую Вікіпедыю паразмаўлялі з рэдактарам. Кажа, што штучны інтэлект наша будучыня. І пра Ластоўскага ўспомнілі, пра ягоную фантастыку. І раман Пэрлбак па-беларуску выйшаў. І дату заснавання менска навукоўцы высветлілі. Карацей, навін проста мора, гора. А напрыканцы добрыя весткі, дня, весткі. Крамбамбуля вяртаецца у Амай. Будзе канцэрт у Вільні, Нюару. Святкуйма разам 31 траўня. Але не ўсе навіны такія вясёлыя. Могілкі ў Слуцку ў заняпадзе. О, неяне. Вандалы, сметніцы, чыноўнікам, відаць, усё роўна. Шкада спадчыну, вось такія навіны на сёння. О, не дзява, ура. Заставайцеся з тутэйшы GPT, будзем разам даследаваць свет. Пачуемся ў дняку.